Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 10. Калі ўвайшоў Віктор, Доріан дапытліва паглядзеў на яго, спрабуючы вызначыць, ці не зазіраў ён за экран. Камердынер з самым абыякавым выглядам стаяў, чакаючы загадаў. Доріан падышоў да люстэрка. У люстэрку яму быў выразна бачны твар Віктора. На гэтым абліччы не было нічога, акрамя спакойнай гатоўнасці выконваць загады. Значыць, баяцца няма чаго. І ўсё ж ён вырашыў, што трэба быць напагатове. Павольна прамаўляючы словы, Доріан загадаў Віктору паклікаць да яго ахмістрыню, а затым схадзіць у багетную майстэрню і папрасіць гаспадара неадкладна даслаць яму 2 рабочых. Яму падалося, што камердынер, выходзячы з пакоя, пакасіўся на экран. Ці гэта яму толькі здалося? Праз некалькі хвілін у бібліятэку паспешліва ўвайшла місіс Ліф. Мілая старая жанчына у чорнай шаўковай сукенцы з фатаграфіяй нябожчыка містера Ліфа, устаўленай у вялікую залатую брошку, што вісела на яе шыі. «Так, паночку Доріане», – сказала яна, – «што я магу для вас зрабіць? Прашу прабачэння, сэр, мне больш не варта называць вас паночкам, але хай блаславіць вас Гасподзь Бог, сэр. Я ведаю вас з дзяцінства, і вы шмат разоў абдурвалі беднага старога Ліфа. Не скажу, што вы не заўсёды былі добрым майцам, сэр, але хлапцэ – гэта ж хлапцэ, паночку Доріане, а сочыва – гэта ж спакуса для дзяцёў, праўда, сэр?» Ён засмяяўся. «Ліф, ты мусіш заўжды называць мяне паночкам. Я запэўніваю цябе, я цяпер гэтак жа люблю варэнне, як і раней. Толькі калі зараз мяне запрашаюць на гарбату, мне яго ніколі не прапаноўваюць. Я хачу, каб ты дала мне ключ ад пакоя на верхнім паверсе». «Ад былое дзіцячае, паночку Доріане», – усклікнула яна, – «але ж там цьма цьмушчая пылу. Я спачатку загадаю яе прыбраць і прывесці ўсё да ладу. А зараз вам туды надзаглядаць нельга, а ніяк не можна». «Мне не трэба, каб яе прыбіралі, місіс Ліф. Мне толькі патрэбен ключ». «Господі, паночку Доріане, ды ж вы будзеце ўвесь у павуцінні, калі туды ўвойдзеце. Яе ж ужо 5 гадоў як не адчынялі, з дня смерці ягонай светласці». Пры згадванні аб старым лордзе яго перасмыкнула. У Доріана засталіся не лепшыя ўспаміны пра нябожчыка дзеда. «Гэта не важна», – адказаў ён. «Я толькі зазірну туды на хвілінку і адразу ж выйду. Дай мне ключ». «Вось вазьміце, паночку Доріане», – сказала старая кабета. «Чакайце, зараз дыму яго з кальца». «Але ж вы не думаеце перабірацца туды насаўсім, паночку Доріане? Тут унізе у вас так утульна». «Не, Ліф, не думаю. Я проста хачу зазірнуць у пакой і, магчыма, што-небудзь туды перанесці. Вось і ўсё. Дзякуй, Ліф. Спадзяюся, твой рэўматызм адступіў. І зрабі так, каб у мяне на сняданак было варэнне». Місіс Ліф кіўнула. «Гэныя замежнікі ні халеры не разбіраюцца ў сочыве, паночку Доріане. Яны клічуць яго джэмам. Але я сама прынясу яго вам уранку, калі вы не супроць». «Гэта было б цудоўна», – адказаў ён, гледзячы на ключ. Зрабіўшы мудрагелісты рэверанс, ахмістрыня выйшла з пакоя. Яе твар расплыўся ва ўсмешцы. Ёй быў вельмі недаспадобы французскі камердынер. Яна лічыла, што нарадзіцца замежнікам – гэта самае дрэннае, што толькі можа здарыцца з чалавекам.
Як толькі за ёй зачыніліся дзверы, Дорыан сунуў ключ у кішэню і агледзеўся навокал. Вочы яго спыніліся на вялікім пурпуровым атласным пакрывале, багата расшытым золатам. Што ж, покрыўка выдатна падыдзе ў якасці чахла для партрэта. Магчыма, гэта пакрывала некалі служыла саванам для мёртвых, а цяпер схавае карціну разлажэння, страшнейшага загніення мёртвага цела. Бо тое, што будзе схавана пад ім, мае выгляд яшчэ больш жудасны, чым нябожчык. Але ў адрозненні ад яго ніколі не памрэ. Заганы будуць пажыраць яго малюнак на партрэце. Яны праглынуць яго прыгажосць і знішчаць яго чароўнасць. Яны выедуць у ім усё, акрамя хібаў. Але сам партрэт усё роўна будзе цэлы, ён будзе жыць вечна. Дорыан сцепануўся. Ён ужо шкадаваў, што не сказаў Холварду праўду. Бэзіл падтрымаў бы яго у барацьбе з уплывам лорда Генры і з яго ўласным уплывам на сябе, магчыма, яшчэ больш атрутным. Любасць – пачуццё высакароднае і ўзвышанае. Гэта незвычайная фізічная цяга да прыгажосці. Не, гэта такая любоў, якую апявалі Мікеланджела, Монтень, Вінкельман і Шекспір. Так, Бэзіл мог бы выратаваць яго. Але цяпер ужо позна. Мінулае заўжды можна загладзіць каяннем, вырачэннем або забыццём. А вось будучыня няўхільна. Дорыан адчуваў, што ў ім блукаюць жудасныя страсці, якія будуць шукаць сабе выйсце, і вусцішныя мары, якія стануць явай. Ён зняў з канапы пурпурна-залатую покрыўку і, трымаючы яе ў руках, зайшоў за экран. Ці не стаў твар на партрэце яшчэ больш брыдкім? Не, ніякіх новых змен заўважна не было. І ўсё ж Дорыан не мог цяпер глядзець на яго без агіды. Залатыя валасы, блакітныя вочы і пунцовыя вусны. Усё гэта заставалася такім, як было і раней. Змяніўся толькі выраз твару. Ён жахаў сваёй жорсткасцю. Якімі неістотнымі і нязначнымі здаваліся Дорыану папрокі Бэзіла у параўнанні з тым асуджэннем, якое выносіў яму партрэт. З партрэта на Дорыана глядзела яго ўласная душа і заклікала яго да адказу. З грымасай болю Дорыан паспешна накінуў на партрэт раскошную покрыўку. У гэту хвіліну пачуўся стук у дзверы. У пакой увайшоў камердынер. «Прыйшлі рабочыя, мсье». Дорыан вырашыў, што Віктора трэба як мага хутчэй адаслаць з даручэннем, каб ён не ведаў, куды аднясуць партрэт. Сеўшы за стол, Дорыан нашпарыў лорду Генры запіску, у якой прасіў даслаць што-небудзь пачытаць і нагадваў, што яны павінны сустрэцца ўвечары. «Перадайце гэта лорду Генры і пачакайце на адказ», – сказаў ён Віктору, «а рабочых праводзьце сюды». Праз 2-3 хвіліны ў дзверы зноў пастукалі, і з'явіўся сам містер Хаббард, знакаміты багетны майстар з Саут-Одлі-стрыт, а з ім яго памочнік. Містер Хаббард быў чалавекам невысокага росту, з нездаровым румянцам на твары і рудымі бакенбардамі. Яго палкае пакланенне мастацтву ў значнай ступені стрымлівалася хранічным безграшоўем большасці тых мастакоў, якія з ім супрацоўнічалі.
Ён не меў звычкі хадзіць на дом да заказчыкаў, а чакаў, каб яны самі прыйшлі да яго ў майстэрню. Але для Дорыяна Грэя ён заўсёды рабіў выключэнне. У Дорыяне было нешта такое, што шармавала ўсіх. «Чым магу служыць, містер Грэй?» – запытаўся багетчык. «Я палічыў за лепшае асабіста з'явіцца да вас. Якраз зараз у мяне ёсць цудоўная рама, сэр. Я знайшоў яе на распродажы. Выдатна падыдзе для карціны на рэлігійную тэму, містер Грэй. Прабачце, што патурбаваў вас, містер Хаббард. Я, канечне ж, зайду паглядзець на раму, хоць цяпер і не асабліва захапляюся рэлігійным жывапісам. Але сёння мне толькі трэба перанесці карціну на верхні паверх. Яна даволі цяжкая, таму я і папрасіў вас даслаць людзей. Я буду рады дапамагчы вам. І дзе гэты твор мастацтва, сэр?» «Вось яна», – адказаў Дорыян. «Я хацеў бы, каб карціну перанеслі ў тым выглядзе, як яна ёсць, не здымаючы пакрывала. Баюся, каб яе не падрапалі». «Гэта зусім не цяжка, сэр», – паслужліва адказаў багетчык. «Куды загадаеце перанесці, містер Грэй?» «Я пакажу. Прашу ісці за мной. На жаль, гэта на самым версе. Мы пройдзем па галоўнай лесвіцы, яна шырэй». Ён расчыніў перад імі дзверы, і яны прайшлі ў хол, а адтуль сталі падымацца па лесвіцы на верхні паверх. З-за ўпрыгажэнняў на масіўнай раме партрэт быў надзвычай цяжкі. Так што час ад часу Дорыян спрабаваў дапамагаць працоўным, нягледзячы на ветлівыя пратэсты містера Хаббарда, які, як і ўсе людзі яго саслоўя, цярпець не мог, калі высакародныя джентльмены робяць нешта карыснае. «Да, цяжка такое несці, сэр», – прамармытаў багетчык. «Вельмі цяжка», – пагадзіўся Дорыян, адмыкаючы дзверы пакоя. Ён не заходзіў сюды больш за 4 гады. Калі ён быў маленькі, тут была яго дзіцячая, а потым пакой для заняткаў. Гэты вялікі, зручны пакой нябожчык лорд Келса прыбудаваў спецыяльна для маленькага ўнука, якога ён за дзіўнае падабенства з маці не пераносіў і імкнуўся трымаць далей ад сябе. З таго часу у пакоі нічога не змянілася. На тым жа месцы стаяў вялізны італьянскі куфар з мудрагеліста распісанымі сценкамі і пацьмянелымі ад часу пазалочанымі аздабленнямі. У ім любіў хавацца маленькі Дорыян. Усё там жа была і кніжная шафа з чырвонага дрэва, набітая школьнымі падручнікамі, а на сцяне побач вісеў усё той жа лядашчы фламандскі габелен, на якім моцна злінялыя кароль і каралева гулялі ў шахматы ў садзе, а міма праязджалі на конях паляўнічыя. Усё тут было яму да болю знаёма. Кожная хвіліна яго самотнага дзяцінства паўстала зараз перад яго вачыма. Да яго вярнулася адчуванне бязгрэшнай чысціні дзіцячага жыцця, і яму стала не па сабе пры думцы, што менавіта тут будзе стаяць яго фатальны партрэт. Не думаў ён у тыя незваротныя дні, што яго чакае такая будучыня. Але ў доме не было іншага месца, дзе партрэт быў бы надзейна схаваны ад старонніх вачэй. Ключ цяпер будзе заўсёды пры ім, і патрапіць сюды не зможа ніхто іншы. І хай сабе твар на партрэце, які тоіцца пад пурпуровым саванам, становіцца тупым, жорсткім, заганным.
гэта ўжо не істотна, бо гэтага ніхто не ўбачыць. Ды і сам ён не будзе заходзіць сюды занадта часта. Навошта сябе мучыць, назіраючы за разбэшчаннем уласнай душы? Ён назаўжды захавае сваю маладосць, а гэта самае галоўнае. Зрэшты, хіба ён не можа стаць лепшым? Няўжо ганебная будучыня для яго сапраўды непазбежная? Быць можа, у яго жыццё увойдзе вялікае каханне і зробіць яго чысцей, зберажэ ад новых грахоў, якія спеюць у яго душы і целе. Тых невядомых, яшчэ нікім не апісаных грахоў, таямнічая прырода якіх надае ім падступную чароўнасць. Мажліва, надыдзе дзень, калі жорсткі выраз знікне з гэтых пунсовых пачуццёвых вуснаў, і можна будзе нарэшце паказаць свету шэдэвр Бэзіла Холварда. Не, гэта цалкам немагчыма, бо з кожнай гадзінай, з кожным тыднем яго двайнік на палатне будзе станавіцца старэй. Нават у тым выпадку, калі на ім не будуць адбівацца таемныя злачынствы і заганы, бязлітасных слядоў часу яму ўсё роўна не пазбегнуць. Яго шчокі западуць або азызнуць. Жоўтыя гусіныя лапкі лягуць вакол пацямнелых вачэй і загубяць іх пекнату. Валасы страцяць свой бляск. Рот будзе бессэнсоўна напаўадкрытым, вусны пачварна адвіснуць. Маршчыністая шыя, халодныя рукі са ўздутымі сінімі венамі, згорбленая спіна. Усё будзе акурат, як у яго нябожчыка дзеда, які быў да яго такі суровы. Так, свет ніколі не ўбачыць гэтага партрэта. Сумневаў у Дорыяна больш не заставалася. «Нясіце сюды, містер Хаббард», – праказаў Дорыян. «Выбачайце, што затрымаў вас. Я задумаўся аб сваім і забыўся, што вы чакаеце». «Нічога, містер Грэй, я толькі рады магчымасці перадыхнуць», – адазваўся багетчык. «Куды загадаеце паставіць, сэр?» «Куды заўгодна, гэта ўжо не мае значэння. Ну хаця б сюды. Падвешваць не трэба. Проста прыхініце да сцяны». «Так, добра, дзякуй». «А ці нельга зірнуць на гэты твор мастацтва, сэр?» «Не думаю, што ён можа вас зацікавіць, містер Хаббард», – прамовіў Дорыян. «Ну добра, не буду больш вас турбаваць. Дзякую за дапамогу». «Няма за што, містер Грэй, няма за што. Заўсёды да вашых паслуг, сэр». Містер Хаббард, цяжка ступаючы, пачаў спускацца па лесвіцы, а за ім яго памочнік. Як толькі ўнізе заціхлі крокі, Дорыян замкнуў дзверы і ключ паклаў у кішэню. Цяпер ён адчуваў сябе ў бяспецы. Ніхто ніколі не ўбачыць гэты страшны партрэт. Толькі яму аднаму наканавана бачыць сваю ганьбу. Вярнуўшыся ў бібліятэку, ён убачыў, што ўжо прабіла 5 гадзін, і гарбата пададзена. На століку з цёмнага духавітага дрэва, багата інкруставаным перламутрам, ляжала цыдулка ад лорда Генры, а побач з ёй кніга ў жоўтай вокладцы, а на чайным падносе апошні нумар Сейнт Джеймсіс газет. Было відавочна, што Віктор ужо вярнуўся. Цікава, ці не сустрэўся яго камердынер з рабочымі, якія сыходзілі, і ці не выведаў у іх, навошта іх сюды запрашалі. Віктор, зразумела, зверне ўвагу на тое, што ў бібліятэцы няма партрэта,
Напэўна, ужо заўважыў, калі падаваў гарбату. Экран быў адсунуты, і пустое месца на сцяне адразу кідалася ў вочы. А што, калі ён аднойчы ноччу застане Віктора, калі той будзе красціся наверх, каб узламаць дзверы дзіцячага пакоя? Як гэта жахліва мець у хаце шпіёна. Дорыяну даводзілася чуць пра выпадкі, калі багатых людзей усё жыццё шантажыруюць слугі, якім удалося прачытаць ліст ці падслухаць размову, падабраць візітную картку з адрасам, знайсці ў гаспадара пад падушкай усохлую кветку або абрывак скамечаных карунак. Дорыян уздыхнуў і раскрыў ліст. Лорд Генры пісаў, што пасылае вячэрнюю газету і кнігу, якая, як ён спадзяецца, зацікавіць Дорыяна, а ў чвэрць на 9 чакае яго ў клубе. Дорыян узяў газету і пачаў рассеяна яе праглядаць. На 5-й старонцы яму кінулася ў вочы нататка, абведзеная чырвоным алоўкам. Следства па справе аб смерці актрысы. Сёння раніцай у Белл Тэверн на Хокстон-роуд акруговым следчым містарам Денбі было праведзена дазнанне у сувязі са смерцю маладой акторкі Сібілы Вэйн, якая апошнім часам выступала ў Холбарнскім каралеўскім тэатры. Следствам устаноўлена смерць ад няшчаснага выпадку. Глыбокае спачуванне ў прысутных выклікала маці нябожчыцы, якая, даючы паказанні, знаходзілася ў моцным хваляванні. Яна не змагла стрымаць слёз і пасля, калі даваў паказанні доктар Бірэл у сувязі са зробленым ім ускрыццём. Дорыян нахмурыўся і, разарваўшы газету, выкінуў шматкі ў залачоны смеццевы кошык. Як усё гэта паскудна! Якія жахлівыя ўсе гэтыя падрабязнасці! Ён злаваўся на лорда Генры, які даслаў яму гэту нататку. І як гэта неразважліва, што ён быў пазначыў яе алоўкам. Віктор мог убачыць яе і прачытаць. Гэты француз у дастатковай ступені валодае англійскай, каб зразумець, пра што ідзе гаворка. А што, калі камердынер ужо прачытаў гэта паведамленне і пачаў нешта падазраваць? Зрэшты, які сэнс турбавацца? Якое дачыненне мае Дорыян Грэй да смерці Сібілы Вэйн? Яму няма чаго баяцца, ён яе не забіваў. Позірк Дорыяна спыніўся на жоўтай кніжцы, якую перадаў яму лорд Генры. Цікава, што гэта за кніга? Падумаў ён і падышоў да століка, на якім яна ляжала. Васьмікутны, аздоблены пад перламутр столік, здавалася, быў вынікам працы нейкіх дзіўных егіпецкіх пчол, якія ляпілі свае соты са срэбра. Узяўшы кнігу, Дорыян сеў у крэсла і стаў яе гартаць. Катул Саразен. Сакрэт Рауля. Якая цікавая назва. Праз некалькі хвілін ён ужо не мог ад яе адарвацца. Гэта была самая незвычайная з усіх кніг, якія ён калі-небудзь чытаў. Яму здавалася, што пад далікатныя гукі флейты грахі ўсяго свету у выкшталцоным убранні разыгрываюць перад ім свае пантамімы. Шматлікія рэчы, пра якія ён толькі марыў, на яго вачах набывалі рысы рэальнасці. Паступова
Яму адкрываліся і такія рэчы, пра якія ён раней нават не здагадваўся. Гэта быў раман без сюжэта, а дакладней псіхалагічны эцюд. Яго адзіны герой, малады парыжанін, быў усё жыццё заняты тым, што спрабаваў уваскрэсіць у 19 стагоддзі ідэі, захапленне і настрой думак мінулых стагоддзяў, каб самому перажыць усё тое, пра што прайшла сусветная душа. Яго цікавілі сваёй ненатуральнасцю тыя формы самаадрачэння, якія людзі неразумна называюць дабрадзейнасцямі. І ў такой жа меры тыя натуральныя парывы абурэння супраць іх, якія мудрацы усё яшчэ называюць грахамі. Кніга была напісана ў своеасаблівым жывапісным стылі, яркім і адначасова няўцямным, перанасычаным рознымі жаргоннымі слоўцамі і архаізмамі, спецыяльнымі тэрмінамі і вытанчанымі парафразамі. У такім стылі пісалі самыя вытанчаныя мастакі французскай школы дэкадэнтаў. Сустракаліся тут метафары, такія ж вычварныя, як архідэі, і такіх жа дзівотных адценняў. Пачуццёвае жыццё чалавека апісвалася ў тэрмінах містычнай філасофіі. Падчас цяжка было зразумець, што ты чытаеш, ці то апісанне рэлігійных экстазаў якога-небудзь сярэднявечнага святога, ці то бессаромныя прызнанні сучаснага грэшніка. Гэта была атрутная кніга. Здавалася, цяжкі фіміям падымаецца ад яе старонак і дурманіць мозг. Сам рытм фраз, ліслівая манатоннасць іх музыкі, так багата і на складаныя рэфрэны і знарочыстыя паўторы настройвалі на хваравітую летуценнасць. Праглынаючы главу за главой, Дорыан не заўважыў, як дзень схіліўся да вечара, і ў кутах пакоя заляглі цені. Дорыан працягваў чытаць пры цьмяным святле, пакуль яшчэ можна было разбіраць словы. Нарэшце, пасля неаднаразовых напамінкаў камердынера аб тым, што яму ўжо час збірацца, ён устаў, прайшоў у суседні пакой і стаў пераапранацца для абеду. Было ўжо каля 9, калі ён прыехаў у клуб. «Калі ласка, прабачце, Гары!» – усклікнуў Дорыан. «Хоць па сутнасці я спазніўся па вашай віне. Кніга, якую вы мне былі даслалі, так мяне зачаравала, што я і не заўважыў, як прайшоў час. Я быў ведаў, што яна вам спадабаецца», – адазваўся лорд Генры. «А я не казаў, што яна мне падабаецца. Я сказаў, зачаравала. Гэта далёка не адно і тое ж». «Ах, вось як! Калі вы зразумелі розніцу, дык цяпер вы ведаеце нашмат больш, чым раней», – прамармытаў лорд Генры. «Хадземце вячэраць. Ужо вельмі позна. І баюся, шампанскае будзе занадта халодным». І яны накіраваліся ў буфет.